Лужина нарадзілася маленькай і бездапаможнай і адразу уступіла ў барацьбу за выжыванне. Яна б жадала пасябраваць з Лёшкам, а ён за анучу. Ну хіба так робяць? Нават не назваўся. Лужина, зусім яшчэ невопытная, здагадалася, што анучу варта баяцца. Пэўна, у ёй гаварыла памяць продкаў. Яна падцягнула все свае плынныя лапы і заслізгала прэч ад Лёшкі. Ён кінуўся наўздагон. Лужина ледзь паспела схавацца пад канапу, калі ануча лізнула пяты. «Ну, пачакай у мяне!» Лёшка патрос кулаком і знік. Лужина палёгка выдохнула, але адпачыць не давялося. Лёшка вярнуўся з даўжэзнай швабрай. Небарака ўціснулася спінай у сценку і задрыжэла. Швабра поўзала пад самым носам. «Што я табе зрабіла?» – закрычала Лужина Лёшку. «Разлілася!» – крыкнуў у адказ хлопчык. «І зараз я тебе вытру!» Ён адклаў швабру і падышоў да канапы ўзбоч. Крыкчучы, налёг на падлакотнік. «Не сунеш, сілаў не хопіць!» – няўпэўнена піскнула Лужина. «Суну!» – упэўнена паабяцаў Лёшка. Лужина не стала выпрабоўваць лёс. Убачыўшы магчымасць збегчы, яна і рванула што моцы з-пад канапы, слізганула міма кінутай швабры, потым калідор, з яго на кухню. «А ну, стой!» – хлопчык кінуўся ўслед. Але пакуль ён падымаў, браў на пагатоў швабру, Лужина паспела кудысьці падзецца. «Дзе ж ты, маленькая Лужынка? Хадзі да мяне!» Лёшка краўся па калідоры, выставіўшы перад сабой швабру, як стрэльбу. Лужина хавалася ў ракавіне між дзвюх нямытых талерак. Сэрца шалёна білася, у горле перасохла. Не ўтрымаўшыся ад спакусы, яна пачала злізваць кропелькі з посуду. Адна з талерак бразгнула. «Ага!» – Лёшка скокнуў да ракавіны. «Вось ты дзе! Зараз я цябе змыю!» І ён адкрыў ваду. Струмень пацягнуў Лужину да сцёку, і яна з усіх моцаў чаплялася за посуд, але мокрыя лапкі саслізгвалі. Небарака зусім выбілася з духу. «Хоць пап'ю на астатку!» – падумала яна і раззявіла рот. Вада перастала цячы ў сцёк. Цяпер яна вся цякла ў Лужину. Лужина прагна глытала, і разам з жыватворнай вільгаццю да яе вярталіся сілы. А яшчэ Лужина павялічвалася ў памеры. Лёшка зачаравана глядзеў, як былая маленькая Лужынка займае сабой всю ракавіну, а потым выходзіць за яе межы. «Хутчэй выключыць ваду!» – сцяміў хлопчык. Ён тузануў вентыль, але куды там? Лужина тузанула назад. «Включіць, выключыць, включіць, выключыць!» Яны змагаліся, пакуль Лёшка не ўспомніў пра анучу. Ён грозна замахаў ёю над галавой. Лужина скурчылася ад страху і адступіла прочкі. Лёшка пераследаваў. Лужина пацякла ў калідор і, ратуючыся, нырнула ў адчыненыя дзверы. Да няшчасця для Лёшкі дзверы вялі ў ванную. Да велізарнага шчасця для Лужины ванна была напоўненай. Якраз сёння ўранку мама замачыла ў ёй фіранкі. Лужина нырнула ў ванну і за салодай выпіла всю ваду. Лёшка не паспеў спыніць катастрофу і цяпер павольна падаваўся назад, а Лужина павольна падымалася над борцікам. Не, ўжо не Лужина, лужышча. Яна ўперлася галавой в столь і ў лёгкую пераступіла борцік. Фіранкі засталіся ляжаць на пустым дне ванны. «Ну што?» Лужышча ўтаропілася на разгубленага хлопчыка. «Дык ты плануеш мяне выціраць?» Лёшка зірнуў на маленькую анучу. Потым на вялікую Лужину. І пабег. Ролі памяняліся. Цяпер ужо Лужина пераследавала хлопчыка. «А ну, стой! Што я табе зрабіў?» Лёшка выскачыў з кватэры і даў дзёру ўніз па лесвіцы. Хутка з працы вернецца мама. Яна дапаможа. Яна і не такія Лужина выцірала. Лужышча цякла следам. Яны дабеглі да першага паверху. Хлопчык пхнуў дзверы і... Дождж ішоў ужо тыдзень, абрыдзіўшы всяму гораду. Пэўна, ён шоў бы яшчэ столькі ж, калі б яго весь да апошняй кроплі не выпіла Лужина. Лужина прагна піла. Лужина прагна хляптала.
Лужына прагна глытала. А калі дождж скончыўся, задаволеная Лужына прылегла адпачыць. Лёшка стаяў на лаўцы і ацаняў маштаб бедства. Ануча, сціснутая ў руцэ, не змагла б даць рады і самым краёчкам Лужыны. То я ўзяла. Хлопчык вздохнуў і апусціўся на лаўку, пабылтыхаў нагамі ў вадзе. «А то ж!» – задаволена булькнула Лужына. І дадала: «Як тебе зваць-то?» «Лёшка». «Адразу б так, а то ён за ночы ні прывітання, не бывае табе». «Моцна пакрыўдзілася?» «Ёсць трохі». «Ну, прабач». «Ну, добра. Давай сябраваць». «Давай». Далёка-далёка на тым беразе Лужыны да прыпынку пад'ехаў аўтобус. З яго выйшла мама. «Мама!» Лёшка падскочыў на лаўцы і замахаў. «Мама, прывіт! Я тут крыху вады разліў». «Гэта ж нічога, правда?»